Беларуская рэчаіснасць прасякнутая крывёю, болем, пакутамі, слязьмі. Штодня мы чуем пра ўсё новыя здзекі лукашыстаў над мірнымі беларусамі. Вось і сведчанні магілёўскіх актывістаў Олега Аксёнова і Владзіміра Шанцава пра тое, як яны адбылі свае 15 сотняў арышту ў мясцовым ізалятары, як бы гэта дзіка не было, але гучаць даволі будзённа. Палітычных катуюць, выцягваюць з камеры, шчапляюць кайданкамі рукі ззаду і падымаюць іх угору да невыноснага болю. У камеры ўвесь час гарыць яркае святло, ад якога баляць вочы і немагчыма спаць. Пры гэтым спаць на голых дошках, без бялізны і коўдры. Замест подушкі пластыкавая бутэлька. Люты холад. У дадатак да якога па вечарох уключаюць выцяжку, якую задзімаюць паветра звонку. Уначы праз кожныя 2 гадзіны пад'ём і прымус называць імя ды прозвішча. Ляжаць у дзень забараняецца, толькі хадзіць. І тое па чарзе, бо камера занадта маленькая. Альбо сядзець. Што 3 гадзіны ператрус у камеры. Вязняў на калідор, дзе распранаюць дагала, ставяць да сцяны ў расцяжцы, б'юць па нагах. Рукі выкручваюць далоньмі да вертухаяў. А ніякіх кніжак, а ніякіх шпацараў. За 2 тыдні толькі 2 разы выводзяць у душ. Пры гэтым за свае пакуты актывісты яшчэ і маюць заплаціць па 188 рублёў кожны. Гэткая цана ўтрымання ў ізалятары цягам 15 сотняў. Ахвяра плоціць свайму кату. Невінаватых людзей кідаюць за краты, катуюць іх там, а потым яшчэ і змушаюць заплаціць за знаходжанне ў гэтым лукашысцкім пекле, да яшчэ і немалыя паводле беларускіх рэаліяў грошы. Абсурд, сюр, канешне. А вазьміце і памножце гэты сюр на сумер маштаб усяе краіны, да яшчэ і на 27 гадоў лукашызму. Паводле эканаміста і кіраўніка цэнтру Мізеса Яраслава Раманчука, толькі страты ўпушчанай выгоды за часы кіравання Беларусю Лукашэнкам складаюць каля 130 мільярдаў долараў США. Іншымі словамі, калі б не калгасны падонак, які завёў краіну ў саўковы тупік, то сёння б беларусы марылі б не пра па 500, а пра значна лепшыя заробкі. А 1000 долараў была б не мараю, а звычайным заробкам самых незабяспечаных працаўнікоў. Дарэчы, 130 мільярдаў – гэта прыкладна столькі ж, колькі Лукашенка за ўсе гэтыя гады наклянчыў у Расіі на інтэграцыю ў форме, па сутнасці, бязвыплатнай фінансавай дапамогі. А вы уяўляеце сабе, як бы мы з вамі жылі, калі б усе гэтыя грошы пайшлі не на шыкоўнае жыццё лукашыстаў, а сапраўды на карысць усяго беларускага народу. Што ж да сённяшніх рэаліяў, то штомесяц Лукашэнку патрэбныя мінімум 300-400 мільёнаў долараў. Гэта падлікі расійскага доктара эканамічных навук і дырэктара Цэнтру даследаванняў постіндустрыяльнага грамадства Уладзіслава Іназемцева. Дзе ўзяць гэткія грошы? У калгаснага падонка ёсць 2 варыянты. Варыянт першы – пазычыць. На заходнія крэдыты міжнароднаму тэрарысту з-пад Шклова разлічваць не даводзіцца, асабліва пасля захопу самалёта Ryanair і 2 яго пасажыраў – Рамана Пратасевіча і Соф'і Сапега. З іншых традыцыйных крэдытораў разглядаецца найперш, канешне ж, Расія. Вось і зараз, у часе апошняй сустрэчы ў Сочы, Пуцін паабяцаў калгаснаму дыктатару 500 мільёнаў долараў. Паводле падлікаў Іназемцева гэтых грошай хопіць месяцы на 1,5. А дзе ўзяць яшчэ? А вось тут варыянт нумар 2. Чарговы раз абдзерці беларусаў. Забраць з банкаў валютныя ўклады грамадзянаў. Абрэзаць рэальныя заробкі і пенсіі. Абвешаць новымі падаткамі і паборамі. Гэта як спагнаць 188 рублёў з актывіста за 15 сотняў арышту толькі ў сумеры маштабе усяе краіны. Ці пойдзе на гэта Лукашенка? Ну а чаму б і не? Да ўлады ён прыйшоў тады, калі краіна практычна не мела запазычанасцяў. А сёння
Супольная, унутраная і вонкавая запазычанасць Беларусі складае амаль 45 мільярдаў долараў США. Гэта ў 64,4 разы больш, чым было ў 1994 годзе, калі ён толькі-толькі быў дарваўся да ўлады. Ну а інфляцыя за гэты час склала 8 мільёнаў адсоткаў. Ну а дзе 8 мільёнаў, там і 10. Праўда ж? Усё адно не з ягонай кішэні ўсё гэта аплочваецца, а з нашай з вамі. Зрэшты, грошы грашыма, аднак самае дарагое гэта, канешне ж, людзі. За часы лукашызму Беларусь страціла амаль 1 мільён чалавек. Гэта кожнага 10-го беларуса. Пры гэтым насельніцтва нашай краіны імкліва старэе. То бок скарачаецца найперш не таму, што вось усе старыя раптам масава пачалі паміраць, а таму, што маладыя масава з'язджаюць за мяжу, не знайшоўшы перспектываў на радзіме. Толькі за апошнія 10 гадоў лукашызму Беларусь страціла пад 400 тысяч працаўнікоў. Гэта зноўку ж амаль кожнага 10-го. І гэта тых, хто зарабляе, плоціць падаткі, корміць усіх астатніх. І гэта страты на мільярды долараў штогод. Толькі за апошні год з краіны з'ехалі, прынамсі, дзясяткі тысяч чалавек. І часцяком гэта высокакласныя адмыслоўцы, нарыхтаванне кожнага з якіх патрэбныя, прынамсі, дзясяткі тысяч долараў. І гэта ўсё таксама з нашых з вамі кішэняў. Агулам у Беларусі менш за 4,5 мільёны працаздольнага насельніцтва. Пры гэтым кожны трэці беларус працуе за мяжою. Колькасць тых, хто корміць дыктатара і яго кліку, імкліва змяншаецца. То бок дзерці тых, хто застаўся ў Беларусі, лукашысты будуць усё больш і больш. Вы спытаеце, як? Дадайце да пабораў і падаткаў працоўныя канцлагеры, канфіскацыю маёмасці, чорную транспланталогію, а таксама вымаганне выкупу ў беларусаў замежжа за іх сваякоў і блізкіх, якія засталіся ў Беларусі і якіх лукашысты ўзялі ў закладнікі. А што вы думалі? Тэрарысты і акупанты будуць жыць за свае? Ну што вы? Адкуль у іх свае? Ну і па скрыптум. Вярнуся яшчэ раз да чарговага расійскага крэдыту Беларусі. У гэтым сказе Расія дала крэдыт Беларусі кожнае слова. Няпраўда. Не Расія, а Путін. Не Беларусі, а Лукашенко. Не крэдыт, а плата за продаж нашай з вамі радзімы. Гэта вельмі важна усвядоміць. Колькі б мы не абураліся тым, што вымушаныя плаціць за дыктатуру, аднак трэба прызнаць. Не толькі Лукашенко жыве ў крэдыт, але і мы з вамі таксама. Чым даўжэй акупанты і тэрарысты пануюць на нашай зямлі, тым пазней мы з вамі вернемся да нармальнага жыцця. То бок, па сутнасці, мы жывем у невыносным сёння у крэдыт уласнага заўтра, крадучы добрую будучыню і ў сябе, і ў нашых дзяцей. Зрэшты, і гэтае невыноснае сёння цалкам магло быць нармальнае, калі б мы не змарнавалі яго ў крэдыт яшчэ учора.